нічога, а тепер усяху много. За гэта і мы мусім падзякаваць Богу. Ён ствараў наш свет у жанры фрыстайлу, прамовіў Будзьма, і Беларусь паўстала. Іх тыязаўры ды іншыя цмокі мы на пачатку ў акіяне моклі, а потым пакінулі водныя нетры і займелі мы назву Неўры. Неўры з давён ад першых вякоў пераўтвараліся ў ваўкоў. Такая вось звычка была ў народа жыць і не пярнуць аж Бог ды голас варога. У паганскіх багоў продкі нашыя верылі, але хрысціянства ўжо грукае ў дзверы. Будзьма ведаць свой род, шалёны народ, беларускі народ. Год 862 ад нараджэння Хрыстова, пра Полацак першыя летапісныя словы. У тым Полацку збудуюць сабор Святой Софіі. У свеце былі толькі тры такія, там тыйшы князь, Усяслаў чарадзей. Быў чоткі персанаж, але слухай далей. У Полацку жыла Ефрасінія святая, памяць пра яе ў стагоддзях не тая. Для яе зрабілі знакаміты крыж, не проста супер, а супер звыч. Але ў апошнюю вайну артэфакт прапаў. Такі вось, прабачце, мясцовы краль. Ідзем далей, не марудзім доўга, час надышоў князя Міндоўга. І тут мы зацяміць мусім з табой, тады Беларусь называлі Літвою. Дакладні вялікім княствам літоўскім, цербам пагоні і суперскім войскам. Пакрочым далей сваім шляхам пыльным, князь Гедымін з асновы Вільню. Сон легендарны, ваўчар у латах, на Вікіпедыі пра гэта багата. Будзьма ведаць свой род, шалёны народ, беларускі народ. 1362, шарацадзіды, лунаюць стрігі. Нашыя войскі ля сіняй вады разбілі трох ханаў Золотой Орды. І княства літоўскае раптам, опа, зрабілася буйнейшай дзяржавай Європы. Давайте далі разгортваць світа, княству літоўскім княжы Твітам. Тэўтонскі ордэн нам пагражае, па Грунвальдам бітва ўсё вырашае. Вітаў з Ягайлам, польскім каралём, крыжаком адправілі ў металалом. Францішак Скарына, конкретный мажор, учился не у Полоцку, а за межой. Из гэтай навуки ён добра парадзіў беларускую біблію. Выдаў у празе вайскоўцы былі ў форме нягоршай. Паклалі маскоўскае войска пад горшы ў 1514 годзе. Але годзе пра гэта наперад мы пойдзем. Хвілінны прыпынак, зараз і тут зацверджаны трэці літоўскі статут. А пад Кірхольмам разбілі шведаў. Відаць, ты пра гэта раней не ведаў. Будзьма ведаць свой род. У Магілёве ў бітве апантанай 7000 палегла акупантам. Якіх акупантам? Ну гэта з усходу, прадстаўнікоў братніх расійскага народу. Іх называлі яшчэ маскаліты, а мы ўжо ў рэчы жылі паспаліты. Беларуска, літоўска, польская дзяржавы, і чамусьці суседзі ўсіх раздражнялі. Тры падзелы рэчы паспалітай вось так узялі нас і падзялілі. Найбольшую частку з'ела Расія. Сярод шляхты незадаволенасць пее. На сцэне з'явіўся Тадэуш Касцюшка. Запомніць імя гэта трэба, таму што Тадэуш канкрэтны быў рэвалюцыянер. Свабоду, роўнасць, братэрства, веру змагаўся за гэта нават у штатах, але рускі царызм яго кінуў за крат. Будзьма ведаць свой род. Падчас наполеонаўскага землятрусу з беларусамі біліся беларусы. А ў 1863 паўстанні ізноў пажары, що з'ездзіць. Кастусь Каліноўскі, сын Беларусі, у розпачы быў гаркоці ў скрусі. Падняў касінер, смело біўся ў палях, але ў пятліна лукішка скончыў свой шлях. Свет на мяжы 20-го стагоддзя, трэба падымаць культуру ў народзе. Багушевіч, Богданович, Купала і Кос, Ластоўскі, Луцкевіч, багата было вас. Десяткі і десяткі выбітных імёнаў, але ўжо рэвалюцыя палае чырвоным. Ну вось, у рэвалюцыйных шахах з'яўляецца новая дзяржава. Завецца прыгожая яна, ВНР. Яе ўтварэнне святкуе цяпер, але раптам аднекуль стірки ад публіка з'яўляецца іншая НАТО-бірэспубліка. Завецца ўжо не рамантычная яна, савецкая, сацыялістычная. 20-е гады, века помны час, беларусізацыя пануе ў нас. Пісьменнікі пішуць выдатныя творы, мастакі ў Вітебску заўсёды ў гуморы. І гэтак было, пакуль не прыйшоў год 37-й, крывавае шоу. Але дождь была опрометная, и вось тебе пекла, другая сусветная. Были оккупанты, были партизаны, краину и снова на шматки разгрызали. И снова белорусы, за подвух боков, льется кровь родных родов. Конец войне, сдавай автомат, пусть уже у небе летит космонавт. Лашеру про мову свою говори, спевайте про ясе громче листяры. Борисский трави, вы находим НАСА, а мы застанемся с краины сам НАСАм. Республика Беларусь, ей назва теперь, принятый стяг, затверженный ер. Спеваются песни, читаются верши, год 1991. Будьма ведать свой род, шалёный народ, беларусский народ. На гэтым шматкропе у руки вам стяг, хай кожны напиша, ласка протяг. Будьма ведаць свой род.
шалёный народ.